Вітаю, сябры! Нават не думаў, што маё папярэдняе відэа з начнымі думкамі будзе мець папулярнасць, бо яно задоўгае, і не думаў, што яго будуць глядзець. Але дзякую ўсім за прагляды, за падабайкі і падпіскі. Сёння хачу з вамі абмеркаваць пытанне, якое мяне хвалюе. Можа, абавязкова зраблю пра гэта кароткае відэа, каб большая колькасць гледачоў магла даведацца пра гэтую праблему. У існасці, што адбываецца? Мае відэа рэкамендуе ў розныя краіны, і, на жаль, Беларусь толькі на 3-м месцы, а я намагаюся якраз пашырэння прасторы беларускай мовы, каб жыхары Беларусі маглі пачуць яе ў інтэрнэце. Вядома, гэта добра пашыраць беларускую мову на ўвесь свет, але хачу вялікую колькасць праглядаў якраз з Беларусі. І вось такую просьбу маю да Ютуба: прасоўвайце мае відэа ў Беларусь, каб жыхары нашай краіны бачылі і мяне і чулі нашу родную мову. Можам абмеркаваць гэта ў каментарах. Кожны каментар ён дапамагае прасоўванню відэа, павелічэнню колькасці праглядаў. Чакаць вас у каментарах. Ужо такая позняя гадзіна, але я ўсё адно раблю свае этэры, і, можа, будзем гаварыць пра што-небудзь, абмяркоўваць розныя пытанні, падзеі і гэтак далей. Але пакуль на гэтым усё.